Прывітанне, дарагія гарадзенцы і ўсе, хто любіць Гродна. Прывітанне, гледачы і слухачы падкаста «Гавораць Гродна». З вами, як звычайна, Ірына Новік і Антон Шаранкевіч. І ўсіх рады бачыць, і сёння мы падрыхтавалі такую тэму пад размову, дзе гродзенцы адпачывалі ў нулявыя, куды хадзілі, як бавілі час, да, як... Бо не толькі ж працай адзінаю, не толькі ў школу трэба было хадзіць альбо ездзіць на гэтую работу, але ж для душы нешта трэба было. І сёння мы згадаем гэтыя душэўныя моманты градзенскага міленіума. Пагэтаму пачынаем. Ірына, ваши такие вот яркие успомины. Где вы отпочивали? С семьей, с детьми, я не ведаю. З дзецьмі мы вельмі любілі на пачатку нулявых хадзіць на Ласасянку, бо мы там жылі на полі, що блізка, і гэта быў наш любімы проста куточак, любімы. Вось там летом, асабліва на рэчачцы, на пляжыку, там і каменьчыкі, пясочак, вадзічка, так, бяспечна гэта ўсё. І аднойчы, памятаю, нам рыбак падарыў дзецям рака. І вось гэтая жывёліна там поўзала, яны там і куда-то заганялі, не заганялі, пускалі, і вось гэта проста было лепш за любое кіно. Домой вы яго не забралі? Гадаванца хатняга. Не забралі, напэўна, ці ён уцёк, ці яны яго адпусцілі, вось. Спадзяюся, што той рак нармальна неяк там правёў сваё жыццё. Спадзяюся, можа, я не ведаю, колькі жывуць ракі, да? Можа, ён яшчэ раптам дзе па Ласасянцы там поўзае, ці глядзі падкасты, як ён забаўляў гарадзенцаў. Фактычна, можа быць і так, да. Так. Ну, вот я так узгадаю, я, напэўна, сваё дзяцінства адпачынкі ўсё праводзіў во дварэ з сябрамі, але я дакладна памятаю, што я прям вельмі любіў, меня прям цягнула туды, у музею у старым замку. Вот я просто абажаў туды хадзіць, раз на год мяне маці дакладна вадзіла. Я памятаю, адзін раз нават я ў класе, можа, трэцім навучаўся. Хацей, маці працавала настаўніцай, і вот павінна была са сваім класам вот, і весці іх у музей, і мяне планавала браць, але я карацей накасячыў там. Ну-ка. Я карацей накасячыў. Ось, і маці сказала, ты нікуды не пойдзеш, ты не пойдзеш в музей у стары замак. Я тады так расстроіўся, як бы... Мне было вельмі крыўдна, што мяне не ўзялі ў музей. Вот, зараз людзі падумаюць, музей, вот, меня цягнула ў музей. Напэўна, вот адтуль у меня некая такая любоў да некага краязнаўства, гісторыі, але для мяне прям трагедыя была не патрапіць у музей. То бок, рэцэпт, каб дзеці хацелі ў музей. Адзін раз ім сказаць, вось за гэта ты ў музей не пойдзеш. І тады ўсе дзеці будуць любіць Гродна і любіць хадзіць у музей. Менавіта. Вот. Давайте узгадывать тады, куды гродзенцы хадзілі, дзе адпачывалі. Слухай, я помню, што ў нулявыя я вельмі любіла, я просто прасіла, гэта было маё некае ратаванне, просто у новым замку праводзіліся філарманічныя канцэрты. То бок так, спевакі, спявачкі з філармоніі і выканаўцы, яны там раз на месяц, можа на два, не памятаю, але яны давалі канцэрты вось у, як то, сенатарскай зале, называецца, так? Вось, і для мяне гэта просто было, некім такім, я там угаворвала мужа, што мне можна, там адзін раз ты сядзіш там з дзецьмі, а я там нарэшце пасля працы бягом на гэты канцэрт, я просто сидзела і слухала іх, думала, Божа, ёсць некае іншае жыццё, апроч вот гэтага ўсяго жалеза, каструляў, працы, вечных транспартаў, ўсяго астатняга. Гэта быў такі глыток паветра вольнага для мяне шчыра. Увогуле, Гродно, філарманічны аркестр выступаў у новым замку. Філармонія вогуле працавала тады, што на Дзяржынскага у нас жа гарадская філармонія, калі не памыляюсь. Якраз нулявы, ў 2008 годзе філармонія ж і прыехала на П'яны кут, да? Вот дзе-то там таксама некае культурнае жыццё адбывалася. Там, дзе зараз філармонія, былі хімікі. Было два ачагі культуры. Хімікі і тэкстылі. Ось так. І філармонія, наколькі я памятаю, была ў тэкстылях. А ў хіміках было шмат усяго цікавага. Там была весёлая школа. Мои дзеці туды хадзілі. Спачатку адна, потом другая. Там так было весела. А што за весёлая школа? Такая кшталту падрыхтоўка да сапраўднай школы. Там дзяцей вучылі лічыць. Я вот только у тэкстылі хадзіў. А ты ў тэкстылі хадзіў? Да, это я быў цяжка слухаю, меня у тэкстылі вадзілі. А мае хадзілі дзеці ў хімікі, да. І ў нас такія яшчэ на сценах віселі такія прыступачкі намаляваныя, там лічыць да 20, там 1, 2, і там 2
20, 19, уніс такі ось я малювала дітям. Там ніякі лічби, ніякі. Ну, там було вельми цікаво, і вони туди ходили одна, а потім другая. Тому що, ну, от Палац Хімік... Да, это, напевно, зараз от філармонія в этом. Ну, а там зараз Палаці філармонія, тоді хіміків, були да. хіміки. Вот. так. Але ж єдине, що я тут пам'ятаю, але так само, це, хоча, ну, от кінець нульових, може бути, початок 2010-х, ну, якби, там був этот клуб «Флінт». І ми от, там проводились вядомі дискотеки для дорослих, а ми ходили там увечері где-то годин 5-6, там, от, там 7-8 клас, збирались, приходили туди на дискотеки для таких от маленьких школ, для підлітків. Але зараз таку згадую, ну, мене ввогуле гэта культура ніяких дискотекаў, клубаў не вельмі вабіла, і дасюль не вельмі вабіць, я якби прихильник іншай музыкі, то бок я ходил туды, можно сказать, чисто за компанию с сябрамі, з большего я просто, ну, сидел, поглядел, вот, як яны там дрыгаюцца, некий дабстеп называлось, что ли, ну, короче, вот что-то такое. Для меня это было краху так дивновато, ну, але за компанию, как не отрываться от коллектива, ну, да, как в школе тебя там не забули, не заклеймили же. Вот, я исправно ходил кожную суботу с сябрамі, там, по гэтых 2000 ці колькі платили за уваход, бацькі давай. Вот. Але, ну, зараз так узгадаў, то бок дыскатэка для падлеткаў, ну, але некаторыя рэчы там сапраўды, можна сказаць, не падлеткавыя адбываліся, то бок ты сидзіш там, ну, вот, все там зробіцца, а побач там, ну, сидзіць хлопец з дзяўчынай сасуцца там, да, адпачаў, ну, не падлет, ну, зараз 8 клас там, ну, боже ты мой, чесно, вообще. Вот Флінт я памятаю, потым яго закрылі, потым у выніку самі гэты палац закрылі на ремонт і адкрылі толькі праз гадоў 10 таксама твой ремонт, ну, доўга яго ремонтавалі. Ну, так, філармонію там вельмі доўга будавалі. Ось, але от нейкія такі ўспаміны пра гэты Флінт, я от штосьці са сваёй галавы могу дастаць. А ці была ў тваім тым жыць фізкультура? Я помню, мы ходили в бассейн, и я вельми любила бассейн, который каля карданных валов, который лазурный. Его там зараз перебудовывают, не перебудовывают, продают, отдают, там нечто, да. Обяцают, не ведаю, гальштук обяцає хто-нибудь з'їсти, коли не. Покуль ще не було ніякої інформації. Ну так, але вже там колькі разів убили по столу кулаком, що бужа там басейн реконструюємо, але чекаємо. Я лазурний так само, в лазурном я был. В Лазурном был и в Фоке, который на Горкага, да. Але чайник так доволі поздно відкрився. Вот я не пам'ятаю, коли він відкрився, але там були ще у школьні часи. Сейчас скажу. Там був басейн спочатку, а потім сказали, ми побудуємо там аквапарк. І я тоді пам'ятаю, чому вельми добре пам'ятаю про аквапарк. У ті годи ще можна було їздити у Польщу по ваучерам. Тобто ти під'їжджаєш під межу, там платиш некие копейки, тобі дають ваучер на одноразовое пересечение межи. И мы ездили с детьми в Варшаву у аквапарк. И потом приехали и пишут, у Гродні буде аквапарк. І такі всі, єс, нарешті дочекалися, да? І ви вже чекали. І нарешті вже все, аквапарк відкрився. І ми, значить, з дітьми приходимо, і от ми заходимо, і така, значить, це мала глядить, там молодша така, а де аквапарк? Звичайний басейн, да. Ну, как бы, да, там, після Варшавського, там, де було в горах мора, тут дві горки. Да, я згадую, ну, аквапарк, де я був там в Краковиці, у Дружкеніках, це вогулі не порівняється. Ну, Але для города, можна сказати, це було узровень, навіть з тим же Лазурним порівняти. А дітям що саме головне? Горки, на горках там покататися, поспускатися. Якби було, напевно, гэты дві горки, які не якілі, вище за голову. Але от, ну, да, пам'ятаю, Лазурним був там ще у початковій школі, там пару разів на які от занятки там сидіти, ну, таке було. І от потім у ФОК ходив. Ну, я ще був басейн на Хімволокно, я там пару раз була. Там кшталту було танней, але покуль туди доїдеш, Розлічуємо паліво, талончики, там всі нечто таке своє час. Ось. Ну, я не вельми моцний фізкультурник. Я не фізкультурник. Поэтому для мене, я люблю басейну, люблю воду, але примусити себе, знайти час, сходити, ну, зараз можливість є, але жадання нема. Ось, це заўсёды, напевно, так було, і не тільки у мене. Ну, а я ще де відпочивав? Куди ходив? Ну, напевно, кінотеатри ніякі, то бок це от кінотеатр «Кастришник», який побач з домом, в принципі, можна знаходився. Ну, от один, я не пам'ятаю, на які там, які фільми у нульові
у Гродні, там, що там було у прокаті. А там было некалькі залаў, помніш такі? Две залі была, одна некая вялікая, другая малая. Памятаю, што вот пастаянна са школы на нейкія Лекторыі. да, кінапрагляды, Кіналекторыі. кіналекторыі, нешта вот вводзілі, прыводзілі, што вот я сам з сябрамі хадзіў. Это, напэўна, вот што ў памяці тады Шрэк 3 выйшаў, не памятаю, які год, да. Але вот на Шрэка 3 Вас водили на кинолектории, а ты помнишь только Шрека. Ну, можа быць, какое-то потерянное поколение. Про что с тобой говорить? Можа быць, я гэтую всю інфармацыю там і літаратурай, і кніжкамі там замяніла, выцесніла. Ну, хто ведае? Калі я з вами падкаст веду, можа, не такі ўжо дурны, там, чыста про Шрэка. Я тебя подначила, ну ладно же, ладно. А ты Я повелся. Яшчэ, ну, вот памятаю, кожны раз прыязджаў, але ніколі там не быў. Ну, уже быў, але гады, можа, 3-4 таму на квізах у кінотэатры Пушкін. Быў кінотэатр Пушкін. У маім дзяцінстве гэта была просто белая такая пабудова. Кінотэатр там ужо закрыўся, хаця он там, напэўна, до года, можа, 3-4 працаваў, бо сустракаў у сродках масавай інфармацыі тых часоў, ну, што ў кінотэатр Пушкін не ходзяць людзі. І от кіраўнікі кінотэатра тлумачаць, што новыя фільмы каштуюць дорага, там што ли по 3-4 тысячы даляраў. А ну яшчэ ўзгадаем, што это не сённяшнія 3-4 тысячы даляраў. Вось, і прапаноўвалі дзецям прыходзіць на паўторныя паказы старых там нейкіх мультфільмаў ці чагосьці такога. Вось, і для мяне гэта заўсёды быў просто белы будынак, а потым там быў більярд. Такая сітуацыя, што это месца для такіх мужчын 30-40 плюс, да, в туфле, типу эполета, да, только може поменьш по своей трэшовости. Ну, я не был в этих местах, кажу шчыра, это вот то, что я чуў, слышал. А в эполете ты был? Не, я ж кажу, я неяк обмінуў гэтае месца. А у Доме офицеров был? Не. А там же были такие тоже концерты. Не было никакого культурного жыцця. Вообще не было. Я помню, у Доме офицеров я была, калі приезжал питерский балет. І вот яны давалі канцэрт у Доме офіцераў. Я помню, як я некімі няслася з працы, бо там вот ЗТЭЦ працавала ў нейкіх там вельмі аддаленых таких прамысловых зонах. Як я неслася, каб на гэты балет паспець, там якіх машыны тармазіла, на папутках, что-то там как-то вот так вот. І прымчалася, і уселася. І я просто помню, что такое ўражанне, прабачце, что вельмі моцна вот топочуць, балеринка, дудум, это все. Я потом, я потом 100 разов глядела это «Лебединое озеро», никто так не топал, как вот у Доме офицеров. Потому что это пуанты насамрэч ранейшыя важкія, там, да? Ну, там же подлога такая адмысловая павінна быць, а по этих дошках Дома офицеров это просто было як строй солдатов все равно, они там ляпали. І гэта яшчэ было ў зале, якую ўжо знеслі, якой ўжо няма. Да, ўжо няма. Ўжо няма няма таго, што раньш было. Зато засталіся ваши ўспаміны. І «Лебединое озеро», так. Мы знойдзем, дзе паказаць «Лебединое озеро» ў Гродні і не толькі. Падкажам. Які ж, ну, з такіх месцаў, што можна ўзгадаць? Напэўна, да 2003 года ў парку Жылібера была яшчэ гэтая клетка. Былы кінотэатр летні, які потым вот аддалі нефармалам, дзе адбываліся всякія тусічы, канцэрты, трэш і садамія, назовем гэта так. Я помню чисто вот як вот эту конструкцию, я там не была. Але у тэатр лялек мы ходили як на работу. Кожныя выходные, зима, лето. Мы просто вот здесь, я помню, як мы тады уже жылі на Дзвятоўцы, яшчэ не ў сваёй кватэры, а ў здымнай, але вось я помню, як мы вось па Дзяржынскага ідём з 2 дзецьмі там на санках валачом, вот одну, другая за ручку, і мы ўсёй сям'ёй там тупаем у тэатр лялек, там нешта глядзець. І ну, просто вельмі крутыя былі п'есы, спектаклі. Я помню, была «Кузуркіада». Это такая опера ці аперета вось пра нейкіх там, ну, як мухі-цыкатухі, вот это нешта. Вельмі круто. Я прямо вот уражені до сих пор. Мне моя даржэлька любимая маці, она мяне вадзіла таксама ў тэатр лялек. Ну, я не памятаю, кажу шчыра, я не памятаю, на які спектаклі. Я яшчэ быў малы, але да, вот культурніцкая праграма была то ў музей, то ў тэатр лялек. Але я памятаю вот спектакль «Кошкін дом», але на гэтым «Кошкіным доме» я быў падчас нейкага летняга лагера ў школе, вот это, што на летніх канікулах, ну,
гэта я памятаю І дакладна. на Новы год мы Мгм. таксама заўсёды хадзілі ў тэатр лялек. То есть ён нам вельмі дарагі, бо дзеткі яго любілі. І мы потым глядзім так сямейныя фотаздымкі, там адзін актор, вось яшчэ такі малады, такі думаеш, боже мой, Соненька, які ты тут вообще колокольчик просто такі, да. Вось так глядзіш, прикольно. Я зараз такі, знову у нас цілий сезон таких, это пустіть слізинку, як гэта было, это граємо на своїх нервах і Так, на нервах гродзенців. Мы умеем. Я вже буду загадувати, про що наступні сезони будуть. Про канцэрты варта паговорыць. Хто прыязджаў увогуле в Гродно, ці прыязджалі нейкія зоркі? Вы памятаеце што-небудзь з такога, хто ў нулявы прыязджаў у Гродно? Ну, у мяне муж быў вельмі гарачым паклоннікам, прыхільнікам машыны времени, машыны і Макарэвіча. І у меня муж з Брестской области, он кажа, што вот, Макарэвіч тоже з Брестской области, ну, конечно, муж тоже... з Пружану, Да, там где-то там вот это какие-то, да. І там шмат у кого, нават аднакласнікі, у мужа былі там з прозвішчам Макарэвіч, він каже, наш такі, вот да. І муж таксама іграў на гітары ў маладыя гады. І таму, як бы, ну, Макарэвіч это святое. І уже калі ён прыязджаў, то, конечно, на этот канцэрт папёрся. Я вось, Пашоў калі рыхтаваўся да нашага падкаста, Ну? я не просто тут набуў, Ну, я свой жыццёвы досвед, а ты весь інтэрнэт перакапаў. Я перакапаў па Але молодец. інтэрнэт. Не, ну што-то я Ну, таксама памятаю ну. са сваёй галавы выцягнуў. Просто, ну, што з гэтага дзіця там пачатку нулявых взяць, да, калі я ў школу толькі ў 2003 годзе пайшоў, нагадаю. Вось. Знайшоў вось і інтэрв'ю з канцэрта гурта «Машына часу» у Гродні. Вельмі цікава, што гродзенскія, там можна сказаць, адні журналісты скардзіліся на другіх журналістаў за іх невопытнасць і непрафесіяналізм. Бо журналісты пачалі Макарэвіча распытваць, як думаеце, пра што? Пра крані беларускія. Нет, тады у той час, калі памятаеце, была такая перадача «Смак», якую вёў Макарэвіч. Конечно, боже мой. І ўсе журналісты гродзенскія пачалі распытваць яго там пра гэты смак, пра нейкі там рэцэпт. Пашла панеслась. І ў выніку ў нейкі момант Макарэвічу гэта ўсё надоело, і ён просто журналістам сказал: «Вы не хотите спытацца пра новы альбом, з прэзентацыяй якога мы сюды прыехалі?» Ну, а покушать как же? Очень хочется. Ось, Макарэвіч збольшага прыехаў не як зорка, а як вядоўца з тэлевізора. Тады яшчэ тэлевізор, зорка, это было як бы ўсё. Таксама сустракала інфармацыю, што Пугачова прыязджала ў Гродню з канцэртам і устроіла нейкі скандал. Ну, это таксама год першы, другі, трэці, можа, чацвёрты. Учыніла нейкага скандала, што ёй не падабаецца, дзе ее паселілі, ці гасцініцу. У выніку там вырашылі пытанне, што ее на нейкіх там, можа, гатэльчык, ці што, на юбілейным возеры где-то там паселілі, але цікавостка была яшчэ ў тым, што запрасіла ее там філармонія, ці хто, каб яна выступила. Ніхто не купляў квіткі, і гродзенцам на працы там, так, давай, як заўсёды это вот рабілася, купляйце квіткі, купляйце латарэйку, і вот сходзіце на канцэрт. І нават не так яшчэ было, калі яны ўсё роўна не хацелі купляць, это как там, адключым газ, да? То што рабілі? Прафсаюз выкупаў гэтыя квіткі, і там за палову кошта, там ці за колькі. Была праблема з квіткамі. Таксама сустракалася нейкая інфармацыя, што прыязджаў Валерый Меладзе. Боже мой, нічого себе, Мармеладзе прыязджаў ў Гродно. Да, вот что-то такое. Это вот з таго, што я бачыў. Мы столько пропустили, я вообще, как теперь жить? Я не все. Але што ў мяне ў галаве дзесьці знаходзіцца, гэта нейкія афішы з тумбаў гарадскіх, вот так завершылі афішы. Да, я памятаю дакладна, вот конец нулевых, дакладна яшчэ 2011 год, з прэзентацыі прыязджалі ляпісы трубецкія ў Гродню і выступалі ў гэтым, быў такі клуб «Тайм-аут», ён вот знаходзіўся каля кінотэатра «Кастрычнік», дзе гасцініца Гродно, да, што на ремонце. Вот, там быў на другім паверсе этот клуб «Тайм-аут», вот там былі канцэрты адбывались. Вот то, чаго я нешта памятаю. Ну, каб недалёка адыходзіць ад тэатра лялек,
парк Жильбера і атракцыёны, якія там знаходзіліся. Карчэлі, да. То бок я дакладна памятаю нейкія батуты з шарыкамі. Ось я вельмі любіў там паскокаць. Прычым где-то на ўзбочы, можа, за самім тэатрам лялек. Але што мне вельмі падабалася, гэта весёлыя горкі, там цягнічок. Я ўжо распавядаў пра сваю любоў да цягнічкоў, да? Ось, і мне вельмі падабалася па гэтых горашках пакатацца. А там, помнишь, была кафе «Березка», такая стекляшечка стояла? Да, только я не памятаю, ці быў я там, ці не быў, але да, памятаю, дзе потым колобки Колобки адкрылі. Да, были, от да. колобки я прям вельмі добра памятаю. Я еще Ось, «Березку» да, от помню. кафе «Березка» таксама была, але я от не памятаю, ці... А знаешь, что еще было каля Колобков? Там был тир. Тир памятаю, И стрелял там там, можно да, было да, пострелять. Пульки такие треба Там было гэты купить. будыначак можа і дасюль стаіць гэты Ну, драўляны. такая Просто будачка да, такая некая, Он ну. заўсёды такой на ўзбочы, што ты нават не ведаеш, ці працую ён, ці Ну, не ну, працуе, ну, ну, зайсці ну. туды. Такие вот портал, да, у час, у минулое у некое некое. вообще. И там и такие жестяные такие штуки, мишеньки. На аўтадроме нейкімі гатовы зараз пракаціцца. Ну так, на автодроме так круто. Спокойненько И можно себе было там. так удыриться у кого-нибудь, так там Ты можешь резиновые калісь такие. з сябрамі, там адзін аднаго Да. затаўкаць. Потолчися, да. Але я прапаную прагуляцца па нашым успамінам ад парку Жильбера па вуліцы Жэшка да... Нет, мы не пойдём зараз у зоопарк. Ага. До рэчы, у Что 2001 еще годзе будет? адкрылі на вуліцы Жэшка дом-музей. Элізы Жэшка, пісьменніцы, да, да. Калісьці там у савецкія часы размяшчаўся саюз пісьменнікаў, потым вот нейкая бібліятэка, а вот якраз у пачатку нулявых там адкрылі музей Элізы Жэшка. Уже Эліза Да. Жэшка, да. Ось, а зараз, можа, это узгадалі пра культуру творчасці А тогда я пісьменніцтва? еще згадаю музей Максима Богдановича. Мы так само его с А, детьми любили. ага. И там был такий інтер'єр хороший. І я навіть пам'ятаю, був некий юбілей, навіть зараз не згадаю який, але моя старейша дочка вчилася в першому класі. І яны, вось, те школьники, першоклассники приходили віншаваць Дануту Яновну. На конікі катались. Так, і яна ім потім подарила такі, гэта зімой, у снежні, там снежні, 4, здаецца, да? І яна ім подарила такія яловыя галіначкі, і на іх цукеркі віселі. І вот это просто дитя вот так вот ишло до хаты за этой галинкой. Вот, и мы там и любили туда в музей ходить с детьми, там это коники, интерьеры, это печки, такое всенькое. Як сапраўдныя ютуберы і падкастеры, мы зараз просто павінны нагадаць у камеру нашим подписчикам, што мы пра гэта ўскосна ўжо размаўлялі ў нашым другім сезоне пра літаратуру у выпуску пра Дануту Яновну Бичель, таму спасылку пакінем у апісанні, калі ласка, паслухайце, калі не слухалі, там, конечно, без відэа, але галасы у нас вроде таксама ничего тогда. Нормальные голосы, да. Что там глядеть? Можете пробить свою работу и послухать нас. Да. Вот. Поэтому я эту историю про коника и про Елиночку до сих памятаю. Але меня вот тягне у зоопарк. Зоопарк. Ой. Памятаеце яшчэ, таксама потым мадэрнізавалі гэтыя все аркі входныя. У меня самы ўваход у зоопарк, это вот такія каменныя нейкія аркі, і там яшчэ лев і папугай, по-моему, былі на воротах жестяные. Да, нейкія вот такія ілюстрацыі ці надрукаваныя, але, по-моему, вот лев быў, ці тыгр нейкі і нейкая папуга. І вось сам зоопарк, з чаго ён у вас звычайна пачынаўся? Куды там дзеці цягнулі вас? Слухай, слон. Пачынаўся і сканчаўся зоопарк слоном. Ну и, конечно, там всякие вот копытные, там пони всякие, вот это, кто там это, як яны называются, остатние зебры. Вот про слона, да, вот как раз... Ну давай, да, слон там. На жаль, что вот слон Сурок, да, это уже другий слон был у зоопарку. А може і третій. Ну, потому что я докладно ведаю, что у 60-ті годы дзесьці привезли з В'єтнама этого військового слона, який во в'єтнамській армії спочатку служив, потім приїхав у Гродзенський зоопарк слон Маша, да. Слон Маша, не як так звали, а потім з Лейпцигського зоопарку привезли слона Сурака. Вось, яго ўжо, напэўна, большасць гарадзянцаў памятае. І, на жаль, ён памёр у 2002 годзе. Ой, я помню, як это слона прямо так выхаживали, так все хотели, там ему приносили некие там смакотки, и лечили его, и все это рассказывали в прессе, и по телеку, и казали, что вот, там ему легче, ему тяжей, но але увы нікуди. Вось, я знайшов таку інформацію, якраз, это вот початок 2002 года, як вот гродзенские СМИ пишут, слон Сурок нуждается в нашей помощи. Там вот внизу материала дали все разліковыя рахункі Беларусьбанкаўская, каб гродзенцы пишуць про тое, што
гродзенцы прыносяць яму вот, па дапамогу нейкую ежу, там нейкая дзяўчынка прынесла грошы і сказалі тыпу пакінь сабе, яна пачала плакаць, тыпу нет, аддаць это слону. Але я вот знайшоў такую цікавую інфармацыю, колькі гэты слон у дзень еў ежы. Ну, давай. Ось. Зараз крыху закину лічбамі. Ось, по-перше, арабские слоны в неволе живут в пределах 50 лет, а Суруку в этом году исполнится 45. Это вот 2002 год. Ну, уже как бы, узрост так само, не самый молодой. Он был привезен в Гродненский зоопарк в 1964 году из Лейпцига. Когда Сурок был здоров, за сутки он съедал 80 килограмм сена, 25 килограмм картошки, 15 килограмм капусты, 12 килограмм отрубей, столько же хлеба, 2,5 килограмма яблок и килограмм сахара. Это вот такой штодзённый рацион слона Сурока. Наколькі б нам з тобою хапіла? Ну, такой это запасик для белоруса у погребе дзе-небудзь. Мы пачалі з яблык, потым бы на бульбу, у канцы б жавалі сена. Да, и вот тут як бы узгадываю, месяц бы протрымаліся. Жители Гродно, узнав о болезни Сурока, оперативно откликнулись. За парк несут лекарства, еду, бананы, яблоки, апельсины, вареную картошку, даже спирт и водку. Вот. Двое пожилых людей, которые зимой не выходят на улицу, прислали соседку с полной сеткой лакомств для Сурока. Короче, гродзенцы дапамагалі гэтаму слону як могли. Я Сурока, ну, от, слона гэтага не вельмі памятаю, 2002 год, колькі мне там гадоў, то бок он у меня ў памяці неяк не адклаўся. І меня заўсёды ў зоопарку цягнула чамусьці да кракадзілаў гэтую тэрарыум, хаця вельмі не люблю змеі, вот змеі у меня ввогуле ператрасае, змеяў вельмі не люблю, але ў тым тэрарыуме можна было паглядзець на кракадзіла, які там заўсёды себе ляжал у адной позе, нават не зразумела, ці ён жывы, ці там не жывы, просто заўсёды ляжал у адной позе, як ты не прыйдзеш. Вось, і вот это я дакладна вот. А я памятаю, мы один раз бачили удава, который только что съел кролика. И там был такие удав, потом такие уп, и дали удав. Я чомусь узгадываю этого. И я думала, говорить детям, что он съел кролика или не говорить. Не, лепш дзіцячую психіку это не турбаваць, але вы зараз пошли, я чомусь узгадал маленького принца Экзюпери. Вот это там удава, я кидаю, что это там уже капелюш, ці это слон, якого з'їв удав. Ну что, я кажу, тут можна кожны выпуск пісаць, працягваць па некалькі гадзінаў, узгадваць, куды хадзілі, куды не хадзілі, але, напэўна, варта нам закругляцца, сканчаць гэты выпуск, на жаль. Вось, таму, шаноўныя і любімыя градзенцы, напішыце, калі ласка, ў каментарах, куды вы хадзілі адпачываць у 2000-х, якія месцы вам запомніліся, чаго вам зараз не хапае ў адпачынку. Вось, а наступны выпуск будзе яшчэ цікавей, напэўна. Кожны новы выпуск будзе яшчэ цікавей, але мы, конечно, не можам упихнуць усё прекраснае, што мы памятаем пра Гродно, таму у вас ёсць шанец што-небудзь дадаць і замовіць тэмы на якія-небудзь новыя выпускі. Таму шчыры дзякуй, з усімі развітваемся, праз тыдзень убачымся. З вами была Ірына Новік і Антон Чаранкевіч. Дзякуй за ўвагу і да пабачэння. Пакуль.